Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку. Мы, як заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат цікавага і забаўляльнага. У тым ліку віртуальны падарожжа і, безумоўна, вясёлыя мультфільмы. Калі вы пасля таго, як прачнуліся, паспелі зазірнуць у каляндар, то заўважылі, што сёння міжнародны дзень лагапеда. Віншуем вас, паважаныя лагапеды! У каго з нас у малодшым узросце не было дэфектаў вымаўлення? Напрыклад, праблем з вымаўленнем гука «р». Лагапед, памятаеце, з неверагоднай цярплівасцю ўсё ж такі вывуджваў з нас доўгачаканы «р». І ставіў іншыя гукі, змагаўся з падменай гукаў. Адным словам, працаваў над тым, каб наша з вамі маўленне стала чыстым і прыгожым. Таму вялікі дзякуй вам, шаноўныя лагапеды, за вашу нялёгкую працу. Нас заўсёды ўражвала ваша бліскучая здольнасць вымаўляць скарагаворкі без запінкі. А чаму б нам не парадаваць лагапедаў, якія зараз глядзяць нашу перадачу, правільнымі скарагаворкамі? Ой, Лесіка, ты ўпэўнены? Не наблытаем? А мы будзем старацца. А калі і наблытаем, не страшна. Хутчэй смешна. Смешна і толькі. Паспрабуем? Ну, толькі калі дзяўчынкі і хлопчыкі нас падтрымаюць. Давайце, сябры, разам паўтараць скарагаворкі. Гэта будзе нашай маўленчай размінкай. Пачынаем. На двары стары баран грукаў зранку ў барабан. І хутчэй. На двары стары баран грукаў зранку ў барабан. Ага, я яшчэ хутчэй магу. На двары стары баран зрукаў зранку ў зарабан. Не так. На двары стары баран грукаў зранку ў барабан. Вось! А так, Пракоп і Барыска елі барбарыскі. Пракоп і Барыска елі барбарыскі. Так, і хутчэй. Пракоп і Барыска елі барабыскі. Барабыскі! Лесік, вучыся. Пракоп і Барыска елі барбарыскі. Пракоп і Барыска елі барарыскі. Барарыскі? Пракоп і Барыска елі барбарыскі. Не ўсё так проста, правда, дзяўчынкі і хлопчыкі? Зараз я. Маша шыла шапку Сашу. Шапку Сашу шыла Маша. А можна і хутчэй. Маша шыла шапку Сашу, шапку Шашу шыла Маша. Ой! Ха-ха, Шашу! Вучыся, Потап! Маша шыла сапку, Сашу. Сапку, Кася. Эх вы, вучыцеся ў мяне. Маша шыла шапку Сашу шыла Маша. Ой, Лесік, так павольна кожны скажа. А ты хутенька паспрабуй. Без праблем. Маша шыла Сапку? Не, Маша шыла шапку Сашу шыла Саша. Ой, не Саша, а Маша. Ой, Лесік, насмяялася я з нашых скарагаворак. Упэўнены, нашы гледачы таксама не раз памыліліся і усміхнуліся. Такое вось жартаўлівае віншаванне са скарагаворак у нас атрымалася. Яшчэ раз са святам, шаноўныя лагапеды. Нам ёсць над чым папрацаваць. Будзем і далей практыкаваць вашы скарагаворкі. Яны выдатна ўзнімаюць настрой. А зараз час адпачыць і паглядзець мультфільм. Сустракайце Машу і мядзведзя, сябры. Трапіць, як Маша, ў такую гісторыю кожны марыць. Я б так не сказаў. Што, Лесік, каменны век цябе не вабіць? Не, Потап, вяртацца ў мінулае не хацелася б. Чаму? Гэта ж цікава. Неверагодныя прыгоды, ўражанні. Не. Такое падарожжа не для мяне. Мяне цікавіць сучаснае. Ты хочаш сказаць, што не марыш трапіць у гісторыі? У такую, як Маша з мядзведзем? Не. Хто ведае, якімі былі мае продкі і іх суседзі? Магчыма, не такімі лагоднымі. Я аддаю перавагу сустрэчам з сённяшнімі сваімі сябрамі. З ляснымі жыхарамі? У тым ліку, Потап. Дарэчы, калі апошні раз мы з Касей былі ў лесе, то запісалі невялікае відэа. Пра дзікіх свіней. Магчыма, вам з дзяўчынкамі і хлопчыкамі будзе цікава пазнаёміцца з імі бліжэй. Вядома, хутчэй паказвайце, што вы там наздымалі. Увага! Віртуальнае падарожжа ў лясны гушчар пачынаецца. Ой, а наш
ваша знайомая свінка з малими яшчэ спіць. Не, Лесик, яна не спіць, а адпачывае. Парасяты, магчыма, дрэмлюць, а маці свінка заўсёды на пагатове. Ці не набліжаецца воўк або паляўнічы? Ці рысь. Яны асноўныя ворагі дзікіх свіней. О, нешта пачула і ўсхапілася. Слых і нюх у дзікоў выдатны. Чаго нельга сказаць пра зрок. Вось, вочкі ў кабана маленькія, затое вушы доўгія і шырокія. А заўважылі, які магутны лыч у дзіка? Ён ідэальна прыстасаваны для рыцця. Уявіце сабе, дарослы кабан можа прарыць сваім лычом нават мёрзлую глебу на глыбіню 15 сантыметраў. О, лыч, усім лычам лыч, які рухавы, жвавы. Ад хатніх свіней дзікі адрозніваюцца густым цёмным шчаціннем, кароткім целам і высокімі нагамі. А таксама доўгім лычом і доўгімі стаячымі вушамі. Ну, і ікламі, вядома. Заўважылі? Ух, якія іклы! Боязна, а? Не бойцеся, яны пабеглі цэлым статкам. Дарэчы, пры неабходнасці кабан можа бегчы з хуткасцю 40 кіламетраў у гадзіну. О, свіня старанна клапоціцца пра сваіх парасят і абараняе іх ад ворагаў. Малыя спачатку весяляць сваёй афарбоўкай, яны паласатенькія, з цёмнымі і светлымі палоскамі. Гэта дапамагае ім маскіравацца. У ежы дзікія свінні непераборлівыя. Харчуюцца ўсім, што знойдуць. За мілую душу хрумстаюць карані, жалуды, ягады, грыбы, арэхі, парасткі раслін і кару дрэў. Таксама дзікі не адмовяцца перакусіць чарвякамі, яшчаркамі, жабамі, казуркамі, мышамі, і нават змеямі. Дзікоў можна сустрэць на ўсёй тэрыторыі нашай краіны. Увесну і ўлетку яны аддаюць перавагу сырой частцы лесу, дзе ёсць вада. Чаму? Таму што ім падабаецца прымаць гразевыя ванны, якія іх ахалоджваюць у спёку. Гразь выратоўвае дзікоў і ад укусаў камароў і іншых крывапійцаў. Нягледзячы на тое, што рухаецца кабан нязграбна, плавае ён выдатна. Дзікі без праблем праплываюць значныя адлегласці. Дзівіцеся, нават парасяты не баяцца вады. Не будзем іх бянтэжыць. Час вяртацца з лесу. А цікавая вандроўка у вас атрымалася. Рады, што вам спадабалася. А зараз давайте адпачываць і глядзець мульцік. Ну што, адпачылі? Яшчэ як. А зараз? А зараз рыхтуйцеся, буду вас здзіўляць. Цікава, і чым жа, Лесік? Адной незвычайнай істотай, якая на працягу ўсяго жыцця застаецца дзіцём і заўсёды пяшчотна усміхаецца. Гэта аксалотль, па-простаму мексіканская хадзячая рыба. Ой, якая дзіўная, з лапкамі. Ён нагадвае маленькага добрага цмока. Сапраўды, насамрэч, аксалотль не рыба, а лічынка хвастатых земнаводных. Лічынка? Якая ўсё жыццё будзе лічынкай і не стане дарослай? Не, яна ніколі не стане дарослай. І не развітаецца з дзяцінствам? Таму аксалотль так шчасліва усміхаецца. Магчыма. Сваю назву ён атрымаў з мовы ацтэкаў і літаральна перакладаецца як вадзяны сабака ці вадзяная пачвара. Хутчэй, маленькі лагодны цмок. Яшчэ адной дзіўнай асаблівасцю аксалотля з'яўляецца яго здольнасць рэгенераваць страчаныя часткі цела, жабры, лапкі. Гэта вельмі зручна. Нягледзячы на тое, што аксалотлі драпежнікі і харчуюцца казуркамі, чарвякамі, малюскамі, дробнай рыбай, у прыродзе яны пакутаюць ад больш дужэйшых драпежнікаў. А жывуць яны толькі ў Мексіцы? Ва ўмовах дзікай прыроды аксалотлі жывуць толькі ў Мексіцы, у сістэме каналаў возера Сачымілька. Большую частку жыцця праводзяць на дне ў чаканні здабычы, якая праплыве міма. Актыўнічаюць у начны час. Цікавыя істоты гэтай аксалотлі. Аднак у акварыумах іх трымаць вельмі складана, амаль немагчыма.
Тэмпературу вышэй за 20 градусаў аксалотлі не пераносіць. Хлор у вадзе таксама. Тое, чым харчуюцца рыбкі, аксалотлі не ядуць. І ў рукі іх браць нельга, бо тэмпература далоняў занадта высокая для аксалотля. Так, лепш за імі назіраць віртуальна. Дзякуй, Лесік, за цікавае знаёмства з такой незвычайнай істотай. Рады, што вам спадабалася. А зараз давайце глядзець мультфільм. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Цікавага і вясёлага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Паспяховага і шчаслівага. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Эй!